Мы ж адзін адному не чужыя, бо разам пад заходнімі санкцыямі сядзім. Дык мо якіх харчоў падкінеце? Лукашенко сустрэў у Менску прэзідэнта Ірану. Дажылі да ўраджаю ў Беларусі, пачалі выбіраць бульбу. І экзамен для беларускіх гаманцоў. Для бацькоўскіх гаманцоў шок і трымценне ад збораў у школу. Серада, 20 жніўня, 19 гадзіна. Аб'ектыў, я, Валер Руселік, вітаю гаспадарства і запрашаю на выданне. Вайсковая супраца, меды, зборка камбайнаў і імпарт харчоў. Гэтыя ды іншыя галіны супрацы абмеркавалі ў Менску Александр Лукашенко і прэзідэнт Ірану Масуд Пезешкіян. Наколькі Іран важны партнёр для Беларусі і якія могуць быць перспектывы супрацы паміж краінамі, высвятляла Аліна Скрабунова. Александр Лукашенко сустрэў свайго чарговага гостя, прэзідэнта Ірану Масуда Пезешкіяна. Закрытых тем у нас нет. Мы готовы с вами сотрудничать по вопросам от обеспечения продовольствием вашей страны населения до военно-технического сотрудничества. Прэзідэнт Ірану меўся прыляцець у Менск яшчэ ў чэрвені і ўзяць удзел у паседжанні найвышэйшага еўразійскага эканамічнага савету, але праз абвастрэнне канфлікту з Ізраілем адклаў свой візіт. Што ж прывяло далёкага госця ў Менск адразу пасля наведвання Арменіі? У першую чаргу, канешне, гэта вытворчасць беспілотнікаў, у тым ліку, я думаю, вытворчасць гэтых беспілотнікаў у інтарэсах военной промысловости России, у інтарэсах вядзення войны в Украине. Но зноўку гэта наўрад ці тут штосьці новае і прарыўное будзе. Акрамя вайсковай супрацы, Лукашенко і Пезешкіян абмеркавалі і палітычны супраціў амерыканскім і заходнім санкцыям, пад якімі персідская краіна жыве ўжо дзесяцігоддзямі. Насамрэч, там усё вельмі сумна з эканомікай, вельмі сумна з інфляцыяй, вельмі сумна з беспрацоўем. І гэта паказвае, што неяк выжываць можна пад санкцыямі. Вось чаму нас вучыць досвед Ірану. Выжыць, выжываць можна, но не жыць. Нягледзячы на гэта, Беларусь разглядае Іран у тым ліку і як эканамічнага партнёра. За словаў Лукашэнкі, за апошнія 5 гадоў тавараабарот паміж нашымі краінамі павялічыўся ў 5 разоў. Пры гэтым ранейшыя супольныя праекты аўтамабілі «Самант», Іранскі банк у Беларусі, распрацоўвання нафтавага радовішча ў Іране нельга назваць паспяховымі. Цяпер Лукашенко прапануе стварыць на тэрыторыі Ісламскай рэспублікі вытворчасць трактароў, кар'ерных самазвалаў і сельскагаспадарчай тэхнікі. Там уже больше 30 этих документов было заключено в разных сферах. И об этом много уже было сказано на протяжении, как я уже сказала, 30 лет. Но Иран пока не стал нашим таким именно важным экономическим партнером. И поэтому, конечно, ожидать, что в ближайшие 3-4 года он таким станет, навряд ли. Пакуль жа Беларусь актыўна імпартуе сваю прадукцыю ў Расію, айчынны ўрад абавязаў Міністэрства антыманапольнага рэгулявання і гандлю размеркаваць квоты на імпарт харчовых тавараў, у тым ліку з Ірану. Менск плануе купляць у Тэхерану курыцу, бульбу, памідоры, моркву, яблыкі, ды не толькі. Иран, он специализируется на сельском хозяйстве, и поэтому логично, что оттуда везут фрукты, овощи. Но, с другой стороны, да, это возможность избежать каких-то перебоев, и предоставить именно такую хорошей цене импортную продукцию из конкретной страны, с которой развиваются дружественные отношения. Пакуль што Лукашенко і Пезешкіян падпісалі супольную заяву пра паглыбленае развіццё стасункаў паміж Беларусю і Іранам. На яе падставе мае паўстаць дамова аб стратэгічнай супрацы. Аліна Скрабунова, Белсат. Камічна, канешне, атрымліваецца на камеру. Лукашенко кажа, што вось гатовы Ірану дапамагаць з харчамі, а як мы бачым у дакументах наадварот, дзяржава Беларусь клянчыць харчы ў Ірану.
У працяг тэмы дачакаліся новага ўраджаю пасля сёлетняй эпапеі то са знікненнем бульбы з крамных паліцаў, то з продажам гнілой, то з лоўляй яе ў залітых дажджамі гародах. Урэшце Мінсельгасхарч супакойвае і нават хваліцца. Ураджайнасць цяпер лепшая, чымся была летась. Ну што ж, а вось ці хопіць беларусам бульбы, якую толькі пачалі збіраць? А таксама як там справы са жнівом, ведае Юлія Цяльпук. Раннія гатункі бульбы сабралі ў ліпені, цяпер пачаўся збор асноўных пазнейшых гатункаў. Пасля леташняй найніжэйшай у дзесяцігоддзі ўраджайнасці бульбы Мінсельгасхарч супакоіў, сёлета з гектара збіраюць на 6% больш. Ці азначае гэта, што дэфіцыту бульбы ў гэтым сезоне не будзе? У гэты раз ужо ўлада не дапусціць такого, як было вясной. Таму бульба будзе, а наконт ураджайнасці, можа і на ураджайнасці лепшая, там на Брэшчыне, на Гомельшчыне, але наколькі я ведаю, там у мяне на радзіме на Віцебшчыне якраз сёлета горшы ўраджай бульбы, таму што была мокры год. Бульбу сабралі пакуль толькі на 2% плошчаў. А вось збор збожжавых і рапсу без кукурузы фінішуе. Намалацілі агулам 7 600 000 тонаў. Дажаць засталося менш, чым 1/5 частку зямель. Прапагандысты ўжо здымаюць герояў сёлетняга жніва. На першым плане не заўсёды хлебаробы. Напрыклад, раённая газета «Кубрынскі веснік» паказала, як слава дастаецца мясцовым чыноўнікам. Гэткім чынам адзначылі герояў на малоту 1 мільёну тонаў збожжа на Шклоўшчыне. Дякавалі дапамозе з Менску. Внимание для сельского хозяйства, поддержка сельского хозяйства, это техническое переоснащение, в первую очередь, которое требуется со стороны области. Это большое внимание в текущем году было сделано обеспечение минеральными удобрениями. Ну и, соответственно, организация работ также зависела от тружеников села. Пералічаных у хвасце працаўнікоў сяла адзначаюць даволі сціпла. Журналісты выдання «Флагшток» заўважылі, што на Гомельшчыне камбайнёры і кіроўцы, што намалолі ці перавезлі тысячы тонаў збожжа, атрымалі ў якасці ўзнагародаў прасы, блендары, мультываркі ды сертыфікаты на 50 рублёў. У Менскай вобласці прэміі даходзілі да 200 рублёў. Улічваючы, што на кожным трактары і на кожным камбайне сцяг, то, магчыма, гэтыя грошы яшчэ пайшлі там на сцягі, і таму менш атрымалі. І граматы на поле возяць, і канцэрты там, і... Бо я бачу, быў недавно ў польскай вёсцы, убіраецца тут таксама збожжа, і хлеб у крамах ёсць, але ж няма гэта ідэалогіі. Плану на малоце ад Лукашэнкі сёлета 11 мільёнаў тонаў, канцэрты ў палях і фінальнае дзяржаўнае свята дажынкі. За хадою кампаніі актыўна сочаць сілавікі. Гэтак аднаму з прадпрыемстваў у Ганцавіцкім раёне, дзе грузавік засыпаў збожжам 250 метраў трасы, пракуратура прыгразіла адказнасцю. У выніку кіроўцу давялося заплаціць 200 рублёў, каб пакрыць нанесеную гаспадарцы шкоду. Юлія Цяльпук, Белсат. Ну што ж, працягваем наш эфір. Цэнтр гігіены і эпідэміялогіі праверыў крамы, на якія скардзіліся карыстальнікі TikTok. Пра вынікі рэйдаў, што адбыліся у сталіцы, з пачатку жніўня паведамляе выданне «Мінск новасці». Парушэнні спецыялісты пры гэтым знайшлі не ва ўсіх аб'ектах гандлю. Гэтак у краме «Светлафор» на вуліцы Лынькова ў Масюкоўшчыне мужчына выявіў каўбасу з цвіллю. Ягонае відэа набрала больш за 52 000 праглядаў. Ну але калі ў краму прыйшлі з праверкай, праблемаў з каўбасой там не выявілі. Але знайшлі і іншыя парушэнні. У краме суседзі на праспекце Пераможцаў адмыслоўцы ўзялі пробы прадукцыі на даследаванне. Там пакупнік скардзіўся на набытую курыную грудку, гнілую ўсярэдзіне. Не знайшлі парушэнняў і ў Маяку на вуліцы Шаранговіча. Пакупнікі скардзіліся на скумбрыю, якая аказалася з цвіллю. А вось у кіёску Гародніны на вуліцы Гамарніка, дзе Мянчук набыў персікі з чарвякамі, у дзень рэйду выявілі прадукцыю, што не адпавядала санітарным нормам. Тым часам на мяжы Беларусі і Еўразвязу, у прыватнасці Польшчы, сапраўдны калапс. Чэргі з аўтамабіляў і аўтобусаў сёння ўночы прабілі чарговы рэкорд. У пункце пропуску Берасці-Цярэспаль праезду ў Польшчу чакалі 4770 аўтаў і 140 аўтобусаў. Пры гэтым пасажырскі транспарт едзе са спазненнем і па зваротным маршруце. Гэтак выезд аўтобусу Варшава-Менск затрымліваецца на 24 гадзіны.
Адначасова ў адмысловых чатах пішуць пра новыя схемы памежнага бізнесу. Падрабязней у наступным матэрыяле. Чэргі на мяжы Беларусі і еўразвязу працягваюць біць рэкорды. Выезду з краіны чакае больш за 6200 аўтаў. Самая драматычная сітуацыя на пункце пропуску Берасце-Тэрэспаль. Паводле звестак Дзяржпамежкамітэту, станам на 14-ю гадзіну ў чаканні выезду было 4660 аўтаў і 120 аўтобусаў. Час чакання ў электроннай чарзе больш за 9 сотняў. Пры праездзе аўтобусам давядзецца чакаць каля 2 дзён. Праз гэткія праблемы беларусы спазняюцца і на транзітныя самалёты, у аэрапорты Польшчы і Літвы, а значыць, губляюць адну з магчымасцяў трапіць на адпачынак у заходнія краіны. У нас уже выпало 2 экскурсии, выпало 2 города, мы уже не поедем в Познань, мы уже не поедем в Потсдам, и неизвестно, что будет дальше, выпадет ли у нас 3-й день или нет. У памежных чатах выказваюць падазрэнні, што такая сітуацыя паўстала праз новую схему абыходу чаргі. У машыну падсаджваюць людзей з інваліднасцю і пасажыраў з дзецьмі, што дазваляе прайсці кантроль на беларускім баку ў абыход чаргі. Потым падсадныя пасажыры выходзяць, не мінаючы польскай мяжы. Калі з чаргі за суткі праехала 270 машынаў і з іх 100 прыярытэт, то лагічна, што гэта ўжо бізнес, гандаль інвалідамі. У памежных чатах пішуць, што беларускія памежнікі ўжо прыкрылі такія шэрыя схемы і перасталі прапускаць пасажыраў з інваліднасцю без чаргі, калі ў тых няма візы ці дазволу на жыхарства. Такія паслугі ж, маўляў, могуць прыносіць вынаходнікам немалыя сродкі. Чым хутчэй, тым даражэй. За $400 можна трапіць за шлагбаум ужо на наступны дзень. Сітуацыя на адзіным працоўным памежным пераходзе з Польшчай абвастрылася тыдзень таму. Акрамя традыцыйна праблемнага польскага кірунку, на мінулым тыдні пацярпеў і літоўскі. Колькасць аўтобусаў тут значна зменшылася праз скасаванне рэгулярных рэйсаў паміж Менскам і Вільняй. Андрэй Сульжыц, Белсат. Пасля візіту Владзіміра Зяленскага ў Вашынгтон і яго перамоваў там з Дональдам Трампам усё гучней гавораць пра магчымы саміт прэзідэнтаў Украіны і Расіі. Месца яго правядзення стала цэнтральнай тэмай у дыскусіях палітыкаў і дыпламатаў. Дзе можа адбыцца гістарычная сустрэча? У Вугоршчыне, у Швейцарыі, а можа, у Беларусі? Адказу шукаў Руслан Ігнатовіч. Прэзідэнт Францыі Эмануэль Макрон прапануе правесці сустрэчу Владзіміра Пуціна і Владзіміра Зяленскага ў Жэневе. Паводле яго, Швейцарія – нейтральная краіна, здольная забяспечыць і бяспеку, і прэстыж перамоваў. Дадатковы фактар гатовай Швейцарыі даць Пуціну імунітэт ад ордару міжнароднага крымінальнага суда, каб не было рызыкі ягонага арышту падчас саміту. Як я ўжо тлумачыў раней, Федэральная рада яшчэ летась дэталёва вывучыла прававую сітуацыю, яна вызначыла працэдуры і правілы для, скажам так, надання імунітэту асобе, якая апынулася пад міжнародным ордарам на арышт, калі гэтая асоба прыязджае на мірную канферэнцыю. Імунітэт дзее не таму, што асоба едзе з прыватных прычынаў, а менавіта дзеля мірных мэтаў, дзякуючы намаганням Швейцарыі. Паводле выдання Reuters, у кулуарах абмяркоўваецца і сталіца Вугоршчыны – Будапешт. Вугорскі прэм'ер Віктар Орбан заявіў пра гатовасць арганізаваць сустрэчу Зяленскага і Пуціна. Аднак гэта выклікала супярэчлівыя рэакцыі. Напрыклад, супраць гэтай пляцоўкі выступіў прэм'ер-міністр Польшчы Дональд Туск. Будапешт. Не ўсе гэта памятаюць, але ў 1994 годзе Украіна ўжо атрымала гарантыю тэрытарыяльнай цэласнасці ад ЗША, Расіі і Вялікай Брытаніі ў Будапешце. Можа, я забабонны, але гэтым разам я паспрабаваў бы знайсці іншае месца. Сяброўка Дональда Трампа і прэм'ер-міністрка Італіі Джорджа Мелоні прапанавала Рым як пляцоўку саміту. Паводле Sky News і Зяленскі, і Трамп вельмі схіляюцца да такога варыянту. Тут асаблівую увагу прыцягвае магчымасць выкарыстання Ватыкана як месца, што сімвалізуе мір і прымірэнне. Прэзідэнт Турцыі Реджеп Эрдаган яшчэ 12 жніўня заявіў пра гатовасць прыняць перамовы ў Стамбуле. У якасці аргумента ён прывёў ужо праведзеныя там 3 раунды перамоваў паміж Масквой і Кіевам у 2022 годзе.
Не абышлося і без прапановаў ад Александра Лукашэнкі. Дыктатар Беларусі 8 жніўня казаў, што наша краіна можа лёгка арганізаваць такую сустрэчу. А напярэдадні ягоная прэс-сакратарка Наталья Эйсман падкрэсліла, Беларусь не напрошваецца на ролю пасярэдніцы, але гатовая зрабіць усё дзеля міру. Я хочу расчараваць грамадзянаў Беларусі. Каманда Зяленскага скрайне негатыўна адгукаецца пра першыя і другія менскія дамоўленасці, і таму успрымаюць Менск, я сказаў бы, як негатыўнае месца для правядзення перамоваў. Шэраг еўрапейскіх дыпламатаў не выключае таксама Хельсінкі, вядомыя традыцыямі правядзення перамоваў часоў халоднай вайны. Але цалкам можа быць і так, што ніякай сустрэчы Пуціна і Зяленскага не будзе бліжэйшым часам увогуле. Сёння міністр замежных справаў Расіі Сергей Лаўроў, спасылаючыся на свайго гаспадара, прапанаваў правесці перамовы на ўзроўні дэлегацыяў, а не кіраўнікоў дзяржаваў. Руслан Ігнатовіч, Белсад. Аб'ект, які сёння ўначы ўпаў у Люблінскім ваяводстве Польшчы, імаверна, быў вайсковым дронам. Але прынамсі пакуль, што польскія спецслужбы не могуць дакладна вызначыць яго мадэль і краіну паходжання. Пра гэта расказаў акруговы пракурор Любліна Гжегаш Трусевіч. Раней міністр абароны Польшчы Владыслаў Касіняк-Камыш заяўляў, што парушэння ў паветранай прасторы Польшчы радарныя сістэмы не выявілі, але інфармацыя спраўджваецца. Нельга выключаць і чагосьці, што ўжо мела месца ў іншых краінах, актаў сабатажу, то бок дзеянняў, звязаных з дыверсіямі на тэрыторыі Польшчы. Да гэтага часу мы мелі дачыненні з падпаламі, як у гандлёвым цэнтры Марыбільска. Тут мы ўжо ведаем, што гэты пажар быў справакаваны з боку Расійскай Федэрацыі. Здарэнні з дронамі, што заляцелі на тэрыторыю Літвы ці Румыніі, таксама параўнальныя з сённяшнім інцыдэнтам. Падзенне неідэнтыфікаванага аб'екта і выбух адбыліся ўначы ля вёскі Асіны. У выніку выбіла вокны і дзверы ў гаспадарчай пабудове. Ніхто не пацярпеў. Паводле мясцовых медыяў на месцы падзення ўтварыўся кратар, а сярод металічных і пластыкавых абломкаў знайшлі прадмет, падобны да прапелера. Ад Асінаў да мяжы з Беларусю каля 90 кіламетраў, з Украінаю больш за 100 кіламетраў. «19 нобелеўскіх лаўрэатаў папрасілі Дональда Трампа паспрыяць вызваленню беларускіх палітвязняў. Яны падпісалі адкрыты ліст, у якім заклікалі прэзідэнта з Адзіночаных Штатаў Амерыкі працягваць ціск, каб дамагчыся вызвалення 1300 чалавек, якія знаходзяцца ў турмах Беларусі паводле палітычнага пераследу. Іхная свабода не толькі адновіць справядлівасць для людзей, але і адкрые шлях да прымірэння і дыялогу, гаворыцца ў лісце. Падпісанты заклікалі Трампа паўплываць на спыненне рэпрэсій у нашай краіне, каб палегчыць вяртанне беларусаў, якія масава ўцяклі за мяжу пасля выбараў у 2020 годзе. Сярод падпісантаў лаўрэат Нобелеўскай прэміі міру Оскар Ар'яс, лаўрэаты ў літаратуры Святлана Алексіевіч і Герта Мюллер, а таксама 16 лаўрэатаў у фізіцы, хіміі, медыцыне і эканоміцы. Гарачая пара для бацькоў. Трэба збіраць дзетак да новага навучальнага года. Некаторыя ў шоку ад коштаў на прадукцыю беларуска-беллёгпраму, ды спрабуюць ратавацца інтэрнэт-закупамі на маркетплейсах. Падрабязней Уладзіслаў Корсак. Менш за 2 тыдні да пачатку новага навучальнага года. У беларускіх крамах і на кірмашах людна. Бацькі ў пошуках адзення, абутку, заплечнікаў, канцылярскіх вырабаў для сваіх любімых хлопчыкаў і дзяўчатак. Хочацца ж для іх самага лепшага. Праўда? Выбіраць, падаецца, ёсць з чаго. Толькі вось шматлікія водгукі сведчаць, сабраць дзіця ў школу сур'ёзны іспыт для сямейнага бюджэту. Сёлета ў Беларусі за парты сядуць 1 мільён 50 тысяч школьнікаў. Канцэрн «Беллёгпрам» заяўляе, што для іх выраблена 1 мільён 200 тысяч прадметаў адзення і каля 300 тысяч параў абутку. Цэны на ўзроўні мінулага года, аднак, утрымаць не ўдалося. Следует отметить, что повышение цен присутствует на порядка 5-10%. Это связано с увеличением материальных затрат.
Пры гэтым цэны быццам бы застаюцца даступнымі. Са словаў прадстаўніцы Беллёгпраму, камплект для хлопчыка старэйшага ўзросту можна набыць у фірмавай сетцы за 200 рублёў. Комплект складаецца з пінжака, штаноў і кашулі. Обувь можно приобрести от 40 до 200 рублей. Гарачую тэму пракаментавала і чалец Савету Рэспублікі, начальніца ўпраўлення гандлю Віцебскага аблвыканкаму Ірына Ляўковіч. Чыноўніца паспрабавала пераканаць бацькоў, што поўны збор дзіцяці ў школу сёлета таксама каштуе не вельмі шмат. Для ребенка младшего школьного возраста сегодня полный сбор в школу обойдется от 400 до 600 рублей. Если мы говорим о детях старшего школьного возраста, то эти цифры возрастают, и они уже в диапазоне порядка 450-750 рублей. Но это я называю полный комплект одежды, обуви, канцелярно-письменной. Аднак вось крыху лічбаў, так бы мовіць, з рэальнага жыцця. Маладая жанчына, жыхарка Менску, перад новым навучальным годам набыла ў суме камплект адзення для сваёй дачкі. За ўсё аддала больш за 680 рублёў, але гэта без уліку ніжняй бялізны, спартовага адзення і канцелярскіх вырабаў. Если говорить про эти пресловутые 600-700, такой якобы реалистичная средняя стоимость, то почему тогда так активно в СМИ рекламируется, действительно люди берут кредиты на то, чтобы подготовить ребенка в школу. Помощь многодетной семье в этом году составляет, насколько я прочитала, 146 белорусских рублей. Это даже не половина той суммы, которой они говорят. А таких детей в многодетных семьях минимум 3. У каментарах пад відэа з набыткамі ў ЦУМе сваімі выдаткамі да навучальнага года дзеляцца і іншыя бацькі. Яшчэ штаны дакупіць і канцелярыю разам 1000 рублёў на одно дзіця, а потым у СМИ будуць трубіць, што сабраць дзіця ў школу ў пачатковых класаў каштуе 350 рублёў. Пытанне як? Ці мы не эканомныя? Ты мала аддала. Я вось аддала за дваіх 2400 рублёў. У нас дзіця ідзе ў першы клас. Канцелярыю купілі 80 рублёў. Прайшліся па суме, паглядзелі цэны. Гарнітур 200 без камізэлькі, камізэлька 70. Штаны яшчэ адны 70, кашулі 50 рублёў. Трэба штукі 3. Абутак каля 150. Яшчэ не глядзелі спартовую форму, шкарпэткі, майкі пад кашулі, заплечнік. Агулам 10 000 рублёў. У выніку многія ігнаруюць беларускіх вытворцаў і рыхтуюць дзіця да школы з дапамогай інтэрнэт-гандлю. Большинство родителей, большинство людей как раз-таки на этих маркетплейсах все и покупают, потому что там можно купить дешевле, качественнее, нарваться на какие-то скидки. И да, я этим пользовалась, и все этим пользуются. Варта адзначыць, што ўлетку ў Беларусі праходзіць шэраг дабрачынных акцыяў. Накшталт «Збярэм дзяцей у школу з усмешкай, партфель першакласніка і школьны ранец». Што праўда, тычацца яны найперш малазабяспечаных сем'яў, а таксама сем'яў, дзе бацькі ці дзеткі з абмежаванымі магчымасцямі. У кожным з такіх выпадкаў суму дапамогі вызначаюць індывідуальна. Уладзіслаў Корсак, Белсат. У аб'ектыве на сёння ўсё. Болей навіна ў нашым тэлеграм-канале, на які вы можете перайсці праз QR-код на вашых экранах. Ну і інфармацыйны вечар працягваецца. Спадарства чакаюць Белсат онлайн і студыя Белсат, які мы правядзем разам. Не саромся, Алесь, падыходзьце з Алесем. Якаб своечасова. Вітаю. Вітаем, спадарства. Сёння ў Менску прэзідэнт Ірану. Гандлёвы таваразварот паміж нашымі краінамі каля 150 мільёнаў долараў. Гэта як з Кыргызстанам, аднак прымаў Лукашенка Масуда Пезешкіяна як стратэгічнага для Беларусі саюзніка. Справа ў сумесным заводзе беспілотнікаў у Гомлі. У чым феномен беларуска-іранскіх адносінаў, абмяркуем адразу пасля агляду самых цікавых публікацый нашай старонкі Белсат.eu. У пачатку жніўня кіраўніцтва чыгуначнага раёну Гомля атрымала загад, цытата, «залучыце жыхароў шматкватэрных дамоў у добраўпарадкаванне дваровых тэрыторыяў». Чыноўнікі пры гэтым заяўляюць, што такая праца мусіць быць праведзеная ва ўсёй вобласці праз нястачу камунальных працаўнікоў. Нашыя калегі пад выглядам прыватных асобаў пацікавіліся ў раённай адміністрацыі, як гэта будзе адбывацца. Паводле адказу чыноўнікаў, ніякіх пастановаў на гэты конт яшчэ не прынята, але людзей дакладна прымушаць не будуць. А толькі, цытата, будуць прасіць грамадзянаў, каб навялі парадак каля свайго дому. Пад канец размовы прадстаўніца адміністрацыі параіла не верыць усяму, пра што кажуць у інтэрнэце.
Раней беларусаў абавязвалі скошваць траву на сваіх падворках, нагадваюць нашыя журналісты. Яе даўжыня не можа перавышаць 20 сантыметраў. Пасля гэтага кіраўнікі сельскіх выканкамаў, узброеныя рулеткамі, пачалі інспектаваць участкі і раздаваць прадпісанні. У Беларусі праходзіць чарговы традыцыйны штомесячны адзіны дзень інфармавання. У гэты раз яго тэмай сталі навука і адукацыя. Разам з намеснікам прадстаўніка аб'яднанага пераходнага кабінета па нацыянальным адраджэнні ў справах адукацыі і навукі Андрэем Лаўрухіным мы паглядзелі, што ў метадычцы пішуць пра адукацыю, а галоўнае, пра што ў ёй замоўчваюць. У метадычцы сустракаецца нямала прыкладаў маніпуляцыяў. Напрыклад, сцвярджаецца, што Беларусь краіна з бясплатнай адукацыяй. Але бясплатная сярэдняя адукацыя ёсць нормаю для большасці краінаў свету і не можа лічыцца асаблівым дасягненнем. Што ж да вышэйшай адукацыі, то тут ідэолагі забыліся згадаць, што больш як траціна студэнтаў навучаюцца на платнай аснове. Парушаецца і прынцып даступнасці, падкрэслівае Андрэй Лаўрухін, асабліва для палітычна нелаяльных грамадзянаў. Яны не могуць паступаць ва ўніверсітэты або сутыкаюцца з сур'ёзнымі праблемамі пры паступленні. Ужо некалькі такіх выпадкаў было, мы іх адзначаем і адсочваем. Часам студэнтам проста адкрыта не дазваляюць паступаць ва ўніверсітэты або ствараюць такія ўмовы, калі дзяцей студэнтаў адлічваюць з палітычных матываў. Гэта фактычна таксама парушэнне прынцыпу даступнасці. У метадычцы ідэолагаў няма звестак пра тое, колькі Беларусь вылучае на адукацыю. Нашыя журналісты параўналі гэтыя лічбы з суседнімі краінамі, а таксама ацанілі ўзровень і якасць беларускай адукацыі і акрэслілі спосаб развязання праблемаў. Іспанія адмовіла ў прытулку, а ў дзяцей скончыўся тэрмін дзеяння пашпартоў. Пра складаную гісторыю бабруйчанкі Наталі Саед распавядае наша старонка. У 2020-м Наталя была незалежнай назіральніцай на прэзідэнцкіх выбарах у сваім родным горадзе. Яе асудзілі за непарадпадкаванне службовай асобе, прабачце. У 2021 годзе Наталля разам з 2 малымі дзецьмі з'ехала з Беларусі ў Іспанію. Я згубіла дом, працу, была вымушаная пераехаць. Мне было вельмі складана. Цяпер у чужой краіне хачу зноў адчуць тое нашае адзінства, якое мы перажылі ў 2020 годзе, і зноў паверыць у яго. У Іспаніі жанчына вучыла мову, аддала дзяцей у мясцовую школу, шукала шляхі заробку. Яшчэ ў Бабруйску у Наталлі была ўласная адукацыйная студыя Yellow Duck, і яна працягнула працу з вучнямі, у тым ліку онлайн. Але гэтых сродкаў на жыццё аказалася недастаткова. Пасля адмовы ў прытулку Наталля падала апеляцыйную скаргу, але цяпер не можа выехаць з краіны. Не можа яна таксама і прыехаць у Беларусь па неабходныя дакументы, бо летась ейны тык-ток-канал прызналі экстрэмісцкім. Апроч падрабязнай гісторыі бабруйчанкі, у матэрыяле Ганны Ганчар размешчаны і каментар офісу Святланы Ціханаўскай пра сітуацыю беларусаў у Іспаніі, а таксама інфармацыя пра магчымыя шляхі дапамогі Наталлі. І ў працяг гісторыі, толькі ўжо з Грузіі, скаргу праваабаронцы Рамана Кісляка супраць Грузіі, якая раней канчаткова адмовіла беларусу ў прытулку, камітэт па правах чалавека ААН разгледзеў за 3 дні. У каментары журналістцы Ганне Ганчар праваабаронца распавёў, ці можа ён цяпер бяспечна знаходзіцца ў краіне. Камітэт правоў чалавека ААН скіраваў ноту ў МЗС Грузіі, у якой просіць да 19 лютага 2026 года падаць усю інфармацыю і заўвагі адносна прымальнасці і сутнасці паведамлення Рамана. Усё, што дашле Грузія, будзе перасланае таксама і Раману, каб ён мог далучыць свае заўвагі і каментары. Адначасова камітэт прыняў часовыя захады абароны ў дачыненні Кісляка і абавязаў Грузію не дэпартаваць яго на час разгляду скаргі. Грузія можа адмовіцца ўдзельнічаць у гэтай працэдуры, аднак, са словаў юрыста, гэта будзе грубым парушэннем міжнароднага права і правоў чалавека. Пасля рэгістрацыі скаргі ў ААН выставіць Рамана з краіны нельга, таму ён застанецца на яе тэрыторыі, але ў статусе дэпартацыі. Падрабязней пра хаду працэса чытайце на нашай старонцы. Сітуацыя на мяжы з Польшчай за апошнія суткі не палепшылася, нават трошку пагоршылася. На 15-ю гадзіну колькасць аўтамабіляў, якія чакаюць перад пунктам пропуску Тэрэспаль, складае 4620. Што больш за ўчорашнія вынікі на 50 адзінак. Ці бачыць у гэтым праблему ў Польшчы і як гатовыя яе вырашаць, у тым ліку пра гэта пагаворым з польскім вядомым журналістам Міхалам Кацэвічам літаральна праз 15 хвілінаў. А пакуль у студыі Белсата мяркуем вынікі візіту ў Менск іранскага прэзідэнта. Запрашаю.
Шановное гаспадарства, дзякуй вялікі за тое, што застаецеся з Белсатам. Таксама у адказ прывітанне ўсім, хто перадае прывітанне нам у нашым стрим-чаце пад трансляцыяй на Ютубе. Таксама традыцыйна запрашаем вас да удзелу у апытанцы. Сёння такое пытанне: ці падтрымліваеце вы ідэю мірных перамоваў у Менску? Вырашылі мы не мудрыць з адказамі, бо што тут круціць, альбо так, альбо не. Ну і вядома ж, ёсць яшчэ трэці заўсёды варыянт. Мне ўсё роўна, калі ласка, галасуйце. Я толькі ад сябе яшчэ хацеў пахваліць удзельнікаў нашых і удзельніц стрим-чату. Вось можна шмат даведацца такіх, здавалася б, дробных, але паказальных цікавостак з Беларусі. Да прыкладу, Эмілія ў размове з шпаркім вожыкам піша, што адмыслова сёння паглядзела кошт яблыкаў у краме ў Беларусі 11 рублёў 48 копеек. Гэта, ну, прыкладна ў 2-2,5 разы даражэй, чым у Польшчы, чым вось тут, дзе цяпер вымушана знаходзімся мы. Ну, вот такая цана, хаця клімат здавалася паднолькавы. Ну і цяпер самы сезон антонаўкі і ўсе вясковыя яблыкі, так што так, дапускаю, што ў вёсках шмат дрэваў, і яблыкі просто сыпяцца на зямлю. Вось гэтае параўнанне цэнаў на яблыкі, яны, канешне, яшчэ большых фарбаў і смаку набываюць, калі побач параўноўваеш яшчэ і заробкі ў гэтых жа краінах. Так. Дзякуй вялікі вам за вашу актыўнасць. Галасуйце ў апытанцы. Ну а цяпер што, да першай нашай асноўнай тэмы сёння. Тэгеран гатовы супрацоўнічаць з Менскам для нейтралізацыі заходніх санкцыяў. Пра гэта заявіў прэзідэнт Ірану Масуд Пазашкіян падчас перамоваў з Александром Лукашэнкам у Менску. Ганаровы госць прыбыў у беларускую сталіцу з афіцыйным візітам. Як адзначыў Пазашкіян, Беларусь і Іран падтрымліваюць адно аднаго на міжнароднай арэне. Аднак узровень эканамічных сувязяў пакуль не адпавядае палітычнаму даверу, і гэтую сітуацыю неабходна мяняць. Лукашенко ў сваю чаргу рассыпаўся ў кампліментах прэзідэнту Ірану і заявіў, што Беларусь падтрымлівае права Тэгерану на развіццё мірнага атаму. Бакі пагадзіліся падпісаць дамову стратэгічнай супрацы. Мы готовы с вами сотрудничать по вопросам от обеспечения продовольствием вашей страны населения до военно-технического сотрудничества. Прэзідэнта Ірану сустракалі ўрачыста, хоць і даставілі яго ў палац незалежнасці на 20гадовым яшчэ дасанкцыйным Мерседесе. Падчас візіту Пазашкіяна ў Менск было падпісана яшчэ 13 камплектаў дакументаў. Владимир Месамед, Габрэйскі універсітэт у Єрусаліме, працаўнік і аўтар кнігі «Феномен Ірана-беларускіх дачыненняў». Вось такая моцная асоба і дасведчаная ў тэматыцы Ірану знаходзіцца з намі на відэасувязі. Вечар добры вам і вельмі рады, што вам атрымалася далучыцца до нашага эфіру. Добрый вечер. Добрый вечер. Спасибо, что вы пригласили в ваш уважаемый эфир вашей телепрограммы. Ну, давайте так. Калі будзеце мову беларускую не до конца разумець пытанне, то, калі ласка, кажыце пра гэта. Мы будзем, можа, тады па-расейску. Пачнем ад канкрэтна сённяшняй сустрэчы. Лукашенко заявіў, што вось мы гатовыя супрацоўнічаць, так, па забеспячэнню харчаванню Ірана, але перадусім паглыбляць военно-тэхнічнае супрацоўніцтва. Ну і ў 2023 годзе, так, нават Міністэрства абароны двух краінаў падпісалі адпаведную дамову аб стратэгічным супрацоўніцтве. Што Беларусь можа прапанаваць у военно-тэхнічным супрацоўніцтве, і ці гэта вось гаворка менавіта пра сумесную вытворчасць дронаў на заводзе ў Гомлі? Прынамсі, пра гэта кажуць шматлікія назіральнікі. Ну, я думаю, во-первых, что сотрудничать можно по самым разным направлениям. Дело в том, что иранцы хотят, в общем, понимают сотрудничество как навязывание своей техники. То есть вот сейчас они считают, что очень удачно в мире идут дроны, и поэтому, вы знаете, они построили очень такой серьезный завод в промышленной зоне Алабуга, это республика Татарстан. И там, в общем, недавно была информация, что иранцы даже недовольны, в принципе, тем, что они уже обогнали Иран в производстве этой техники, и они от Ирана совершенно не зависят. Но, по всей видимости, когда они завяжут вот подобный проект с Беларусью, они все же хотели бы, чтобы они могли как можно больше как бы сотрудничать и как можно больше держать его, в общем, в своем поле зрения. Но, видимо, техники, которую могут они
по которой они могут сотрудничать, наверное, очень много, в общем, и я не думаю, что они в открытой печати об этом будут говорить, но в любом случае это очень важно, потому что сотрудничество двух стран имеет уже, в общем, 30-летнюю историю. Оно переживало периоды очень больших подъемов. Особенно, я помню, это было связано, когда была заложена вот такая дорожная карта. Она была, вы помните, подписана в 2006 году, когда был у власти президент Ахмадинежад. Это был самый большой друг президента Лукашенко. В общем, они неоднократно совершали визиты. И, в общем, сейчас это все вроде бы возобновляется, потому что в течение какого-то времени был определенный спад, и спад причем связан и с цифрами, потому что, вы помните, сегодня называлась цифра $135 миллионов. В общем, это достаточно маленькая цифра, учитывая, что Беларусь, например, поставляет, экспортирует в Иран, скажем, большегрузные автомобили и так далее, серьезную технику, и поэтому, в общем, это мало. Но я помню, что вся история белорусско-иранских отношений, да. Так, я вось тады і хацеў адразу даканіць, пакуль мы пры этой лічбе знаходзімся, 135 мільёнаў, ёсць яшчэ лічба 150 мільёнаў, ёсць яшчэ лічба 124 мільёны, але пры гэтым, ну вот сёння Арахчи казаў пра лічбу, не называў лічбу, ён просто сказаў, што это міністр замежных спраў Ірана, сказаў, што на 14% вырас тавараабарот, але наколькі мы можам верыць гэтым лічбам, таму што шматлікія таксама назіральнікі кажуць пра тое, тут эксперты SVA і іншага тут інстытута украінскага, пра тое, што вялікая частка товаров закупается праз Россию. И во-первых, первая часть вашего вопроса, можно ли верить цифрам, я откровенно скажу нет. Потому что вся история ирано-белорусских отношений – это жонглирование цифрами. Потому что уже во время, я помню, приезда в 2006 году в Минск президента Ахмадинежада, они говорили, что они хотят через год нарастить примерно со 100 до 300 миллионов, а сейчас уже разговор идет о том, что и сам Лукашенко это сказал, что нам миллиард не предел, и нам не предел, собственно говоря, и 3 миллиарда. Поэтому цифры ни о чем не говорят, и важнее здесь, по всей видимости, политическая составляющая, что Иран согласен, и Белоруссия согласна сотрудничать друг с другом, и вопрос в том, что это политическая связь, которая, в общем, связана с тем, что у Ирана не так много стран, с которыми он может, тем более в Европе, сотрудничать. И, в общем, и у Беларуси тоже, она тоже, так сказать, находится под санкциями тоже. Поэтому это как бы нашли друг друга два одиночества. И вот в этом плане, как бы, они вот под этой политической составляющей, они попытаются развивать все это, хотя у Ирана сейчас очень мало возможностей развивать сотрудничество. Я не знаю, насколько оно будет серьезно, скажем, со стороны Беларуси, но, в общем, ни один из партнеров не обладает какими-то серьезными возможностями для развития сотрудничества. И важнее здесь как раз политическая составляющая. Видимо, сейчас еще это связано с тем, что Беларусь в последние дни пользуется, в общем, каким-то так сказать, положительным отношением к себе американского президента. И, может быть, это как раз нужно Ирану, потому что Иран пытается сейчас со всех сил пойти или на переговоры, и в любом случае решить вопрос ядерной проблемы. И здесь без помощи какой-то стороны, в данном случае без помощи Беларуси, которая может приложить свою возможность как бы комплементарного отношения к ней сейчас Америки, просто невозможно обойтись. Спадар Владимир, то бок атрымліваецца, што Лукашенко можа выступіць такім адвакатам Ірана у вачах Трампа? То бок вось гэты романс дыпламатычны паміж Трампам і Лукашэнкам, які мы назіраем там за апошнія дні, гэта такая паслуга, якую таксама можна прадаць. Вось Лукашенко можа прадаць Ірану, таксама і гэта атрымліваецца. Да, именно это, потому что Иран пытается использовать любую возможность, так сказать, это все использовать, и поэтому, в общем, ему нужно, тем более сейчас Лукашенко находится в фаворе, и почему не попробовать его действительно использовать. Собственно говоря, и раньше были такие же возможности, но они не так отчетливо проявлялись. Сейчас это проявляется очень серьезно и очень отчетливо, и я думаю, что как раз иранцы, которые готовы использовать любой повод, они как раз и попытаются, может быть, в эту вот узкую
узкое окно возможностей определенным образом войти. Так что здесь не снята как раз возможность помощи Лукашенко в определенной мере, очень маленькой, может быть, но в любом случае, так сказать, капля камень точит. Слухайте, ну атрымліваецца, што Лукашенко знайшоў для сябе новы від тавару, вось акрамя палітвязняў, которымі ён гандлюе ўжо дзесяцігоддзямі, яшчэ вось тым, што ён вот на кароткай назе, то з Пуціным, то тут яшчэ і вот з Іранам, можа быць, это вот такі вот новы тавар у яго. І тады... Да, наверное, да, я думаю... І атрымліваецца, ці не з'яўляецца это вялікая рызыка для Лукашэнкі, тому што ну, Трамп можа паглядзець і сказаць, слухай, Александр, у вас жа ёсць такая прымаўка, скажы мне, хто твой сябар, я скажу, хто ты. Я тут табе кампліменты адвешваю, а ты з Іранам абдымаешся? Як так? Ці не занадта рызыкуе тут Лукашенко? Но, мне кажется, здесь как раз... во-первых, окно возможностей очень узкое. Мне кажется, использовать это быстро, то есть в тот период, когда сейчас можно даже не учитывая то, что, скажем, действительно Трамп упрекнет белорусского президента в том, что он связывается с Ираном, потому что есть какие-то возможности. Сейчас для Америки очень важен вопрос нахождения определенного взаимопонимания с Ираном, потому что они понимают, что не нужно, они понимают, что сейчас для Трампа очень важен мир, и поэтому в этой ситуации, когда, скажем, связи между Ираном и Беларусью может как раз в этом направлении помочь, Америка не будет здесь как бы очень сильно противиться, и, возможно, она примет вопрос, логику тех отношений, которые сейчас давляют над отношениями между Пезешкияном и белорусским президентом Лукашенко. Я бачу аргументы, як можна пагадзіцца з вами, спадар Владимир, у гэтым, тому што калі сёння нават праглядзець выступы і іранскага прэзідэнта, і Александра Лукашэнкі, дык яны не былі аж такія антызаходнія і ваяўнічыя. Конечно, там было пра тэрарызм як эканамічныя санкцыі, але разам з тым, напрыклад, там іранскі прэзідэнт казаў пра супрацоўніцтва разам з Беларусю супраць санкцыяў, а пры гэтым Александр Лукашенко адказваў, так, мы за, але мы не сябруем супраць, мы толькі за сябруем, так, і як бы змягчаў гэтую рыторыку, але разам з тым яны і пра канкрэты дамовіліся, гэта заключыць дамову аб стратэгічным супрацоўніцтве, нават ужо на восень гэтага году, прабачце, что может быть в этой домове, раз и вы кажете, ну и мы тут пагаджаемся, что феномен как раз дачынення паміж Тэгеранам і Менску ў тым, што гэта две адзіноты сустрэліся, то бок іх звязвае толькі палітыка. Ці нешта больш все-таки звязвае Іран і Беларусь, каб это у дамову стратэгічным супрацоўніцтве змясціць? Во-первых, как выясняется, есть очень много серьезных аргументов и в прошлом обеих стран, скажем, у Беларуси и Ирана, потому что вот я помню, что у классика белорусской литературы Богдановича есть стихотворение даже о том, что скажем, иранцы научили белорусов вязать специальные платки и так далее. Поэтому есть какие-то вещи, которые будут дополняться все новым и новым. И кроме того, надо учесть, что обе страны все же стараются выйти из той изоляции, которая есть. И вот сотрудничество как раз это поможет этому случиться. И мы думаем, что, в общем, наверное, они продолжат то сотрудничество, которое было, тем более, что у стран, кроме экономических, есть и другие возможности. И, в общем, в современном мире, видимо, приближаться друг к другу, особенно из разных мест, скажем, Европа и Иран, это очень серьезная такая проблема, которая интересует и Белоруссию, которая хотела бы, наконец, войти в Европу, и Иран, который тоже, в общем, тот же президент Пезешкиян известен как реформатор, он как раз выступает за то, что нужно в определенной мере не быть врагом Запада, а попытаться с ним определенным образом сблизиться. Дзякуй вялікі за размову. Владимир Месамед, прадстаўнік Габрэйскага універсітэта ў Іерусаліме і аўтар кнігі «Феномен іранска-беларускіх адносінаў». Быў з намі на відэасувязі. Цікава атрымліваецца, што спачатку сябравалі з Іранам, каб апынуцца ў ізаляцыі ад заходняга свету, а цяпер сябруем, каб выйсці з ізаляцыі. Вось такі вечны рухавік беларускай унутранай палітыцы і вонкавай. Што тут сказаць да іншых тэмаў? Даляцеў дрон з украінскага фронту і да Польшчы.
Там цяпер расследуюць інцыдэнты з падзеннем і выбухам аб'екта. Здарэнне адбылося сёння ўначы ў горадзе Асіны Люблінскага ваяводства. Ну і там, паводле польскіх спецслужбаў, аб'ект, імаверна, все-таки быў вайсковым дронам, які нёс толькі невялікую колькасць выбухоўкі. У Міністэрстве абароны Польшчы заявілі, што гэта была расійская правакацыя. Спачатку мясцовыя жыхары пачулі магутны выбух. У кукурузным полі на месцы падзення прадмета ўтварылася варонка, але, на шчасце, ніхто не пацярпеў, толькі выбітыя вокны і дзверы ў гаспадарчай пабудове. Таксама на месцы выяўленыя металічныя і пластыкавыя абломкі, сярод якіх і дэталь, падобная да прапеллера. Пакуль няясна, адкуль прыляцеў аб'ект. Месца падзення ачэпленае, эксперты працуюць са знаходкамі. У садсетках палякі абураюцца, чаму вайсковыя сістэмы ранняга выяўлення не зафіксавалі пагрозы і не перахапілі яе загадзя. Падобныя інцыдэнты ўжо адбываліся ў рэгіёне. У ліпені беспілотнік упаў у суседняй Літве, а ў лістападзе 2022 года ў паселішчы Пшыводаў на ўсходзе Польшчы каля мяжы з Украіною упала ракета, у выніку чаго загінулі 2 асобаў. З намі на відэасувязі знаходзіцца Міхал Кацевіч, вядомы польскі журналіст, рэдактар польскай рэдакцыі Белсат ТВ. Спадар Міхал, вечар добры вам. Вітаем. Добрый вечер. Спачатку расставім кропкі над «і». Я дапускаю, што нашай аўдыторыі у вялікай ступені цікавае ваша меркаванне што да чэргаў на мяжы ці мірных перамоваў, так, але пытанне бяспекі так перадусім. Што гэта было, бо з апошняй рэакцыі міністра абароны Польшчы Владысława Косiniak-Kamysz ён заявіў, што маем дачыненне з расійскім дронам і з расійскай правакацыяй. Что это значит, что Россия провокуя, заатаковала Польшу? Ну, не только не то, что заатакировала, но просто тут самое главное будет определить, какой тип этого дрона это был на самом деле, потому что пока у нас есть много таких неподтвержденных информаций, а официальных информаций со стороны Министерства обороны, какой тип именно тип этого дрона это был, нету. Есть предсказание, что это возможно был какой-то тип Шахеда или Герани, значит российской версии дрона типа Шахед, или Гербера. Это чуть меньше такая бюджетная версия Шахеда, у которой, и это было бы очень интересно, потому что если это Гербера, у возможности полета у Гербера намного меньше, значит на расстоянии намного меньше. Такой дрон может летать, значит, не может в принципе прилететь с территории России. Это было бы очень странно, если бы так было. Потом информации есть такие, что там не было боевой боеголовки. Была только такая боеголовка, которая служит само взрыву, для взрыва этого дрона, чтобы он просто сам себе взорвал в каком-то случае. Пока сложно сказать, потому что у дронов типа Гербера тоже есть боеголовки, просто они чуть меньше, чем у шахедов. Все равно, это был шахед, это была Гербера, это был Герань. Ясно, что такими дронами пользуется Россия и российские военные, российская просто армия. И такой дрон мог влететь просто на территорию Польши в рамках операции против Украины, а мог просто быть послан как бы вроде бы так, как сказал министр обороны, как какого-то типа рода провокация против Польши или попытка как бы узнать, какие возможности Польши по охране своего пространства против таким дроном и попытка узнать, какие реакции будут польских служб, польского государства в общем. И потом, на сам конец, попытка просто сделать какой-то информационный хаос и вызвать или панику, или исторические реакции, или какие-то политические последствия этого события.
Может, это есть и все вместе. Значит, просто дрон влетел в рамках операции против Украины. Он мог быть поражен украинской системой электронной борьбы против таким дроном, против ракетам, и просто пропал, и полетел дальше на территорию Польши. А все, что наступает позже, это уже может быть воспользовано Россией для информационной войны против Польши и как бы попытки организовать такой информационный хаос и, как я сказал раньше, определенные психологические последствия для польского общества и польских политиков. Спадар Міхал, ну вось наконт таго, магчыма там спраўдзіць, як наколькі падрыхтаваная Польшча да такіх сітуацый, якая можа быць рэакцыя з боку уладаў, войска польска. Мы ведаем, што Польша апошнім часам вельмі актыўна якраз рыхтуе войска да абароны, адбываецца маштабная мадэрнізацыя, тэхнічная мадэрнізацыя. А што уласна наконт грамадства? Таму што все-таки гэта не першая сітуацыя, звязаная з відавочна расійскім следам у небяспечных сітуацыях. Гэта і падпалы, як вось гандлёвы цэнтр у Варшаве, гэта таксама і неаднаразовыя затрыманні шпіёнаў, і там былі расійскія грамадзяне таксама у тым ліку. А цяпер і вось гэты дрон, як грамадства рэагуе ввогуле на гэта, наколькі яно падрыхтаванае да магчымай эскалацыі сітуацыі? Я б, можа, яшчэ дакінуў бы, так, як рэагуе, бо я ўжо паглядзеў, як рэагуе беларускае грамадства. Ну і ёсць такія каментары, што вось пабудавалі супер-пупер вялікі мур ад мігрантаў на мяжы з Беларусі, а дрон прапусцілі, не заўважылі. Ну, я мог бы тогда сказать, что дроны пролетают тоже на территорию Беларуси или из Беларуси. Так что тут, короче говоря, это практически невозможно даже у самой развитой технологической страны, даже у страны, у которой самая блестящая система ПВО, что мы недавно именно смотрели на примере Израиля хотя бы, которого у этой страны... Ну да, но я хочу сказать, что у Израиля самая просто блестящая система ПВО в мире. И там, конечно, в условиях реальной войны, реальной атаки со стороны Ирана, все-таки ракеты, дроны пролетали через систему ПВО. У Польши, конечно, и у других стран Европы такой блестящей системы ПВО нету. Но есть система ПВО, и это просто невозможно, чтобы защищать все пространство польско-украинской, в том числе границы и польско-белорусской, от всех случаев таких даже случайных пролетов дронов или баллистических и маневрирующих ракет. Это просто невозможно. И так... Так, спадар Міхал прапаў. Ну, пакуль спадар Міхал прапаў, і, можа, будзем спадзявацца, з'явіцца, у нас еще ёсць. О, так, вы ёсць, слухаем. Да. Так что полная защита нашей границы, восточной границы от таких случаев невозможно. Насчет первого вопроса, как реагирует польское общество. Я думаю, что большая часть польского общества... Я бы не хотел сказать, что оно привыкло к таким ситуациям, но эта часть общества как бы осознает, что мы практически фронтовая страна. У нас война только что за границей, у нас страна не очень недружебные страны, соседи, у нас, значит, Беларусь и Российская Федерация. И думаю, что какая-то часть общества это знает и может, не привыкаешь к этой ситуации, но сознает, что такая ситуация есть. С другой стороны, у нас одновременно, когда есть ситуация, о которых вы сказали, что есть теракты, есть ситуации каких-то провокаций, с акций диверсий, и как мы сейчас смотрим ситуации с дронами, есть часть общества, которая просто боится этого, эта часть общества ищет простых выходов из этой ситуации.
ситуации и просто думает, что страна может каким-то способом изолировать себя от войны, от соседей. Ну, честно говоря, это невозможно просто. Спадар Міхал, вельмі хацелася у вас запытацца пра тое, як, ладна, пра да гэтых тэрактаў, як да мяжы, як да чэргаў, што беларусы не могуць патрапіць, але ставіцца, і ці Польша будзе штосьці в гэтым вырашаць, ці чакаць палітычнага вырашэння ў Беларусі. Можа, наступным разам, ці у вас ёсць кароткі адказ? Як ставіцца да чэргаў? Бо у нас цяпер каласальныя 6 тысяч машынаў, прабачце, 4600 машынаў стаіць на в'езд в Польшу. Ну, я думаю, что эта ситуация, мы все знаем, как последствия чего это есть. Это последствия санкций, это последствия польской политики в отношении к режиму Лукашенко. И это, к сожалению, эта ситуация будет повторяться, и думаю, что это будет пока белорусский режим не найдет выхода с этой ситуации, не найдет просто, не выпустить с тюрем политических, я бы сказал, заложников, в том числе и в самом первой очередь польской точки зрения Андрея Почобута. Дзякуй вялікі. Спадару Міхал Кацевіч, вядома, польскі журналіст, быў з намі на відэасувязі. Ну і да тэмы вызвалення палітвязняў сёння акурат 22 нобелеўскіх лаўрэата выступілі са зваротам да Дональда Трампа, каб ён все-таки прыціснуў яшчэ больш Александра Рыгоравіча ў справе вызвалення 1300 палітвязняў. На гэтым у нас усё ў студыі Белсат. І дзякуй спадарству за ўпадабанні, каментары пад нашай трансляцыяй. Не будзем марнаваць часу, давайте адразу да Белсат онлайн. Найцікавейшыя публікацыі з сацыяльных сетак. На першы погляд, гэта царскія брамы нагадваюць сапраўднае золата. Яны зіхацяць і блішчаць на святле, але насамрэч зробленыя яны з простай саломы. На заходнім Палесе майстры маглі месяцамі працаваць над такімі алтарнымі кампазіцыямі, пераўтвараючы звычайны матэрыял у сапраўдныя шэдэўры. Я таксама калісьці займаўся саломай. Але не пра гэта. Як салома стала сапраўдным мастацкім феноменам, даведацца больш пра унікальныя саламяныя брамы можна ў праграме «Непростыя рэчы» на YouTube-канале Белсат History. А фрагмент відэа ўжо цяпер у нашым эфіры. У гэты час і фармуецца унікальная з'ява, вядомая толькі ў беларускай частцы заходняга Палесся – саламяныя царскія брамы. Звычайна царскія брамы робяцца з дрэва і упрыгожваюцца разьбой і выявамі. Разьбу на брамах у больш заможных цэрквах маглі пазалочваць, бо гэты элемент святыні вельмі важны. У цэнтры мастацкай кампазіцыі ён прыцягвае асаблівую ўвагу. Што ж прымусіла сялянаў на Палесе рабіць такія важныя брамы менавіта з саломы? Існуе думка, што саламяныя брамы рабіліся ад беднасці. Але яны хоць і былі танныя з гледзяшча матэрыялу, але дакладна не з гледзяшча выканання. Гэта вельмі шмат работы. Існуе гіпотэза, што феномен саламяных брамаў паўстаў на заходнім Палесе ў часе гвалтоўнага пераводу уніяцкіх цэркваў у праваслаўе ў 1830-х гадах. На турніры па гольфе ў амерыканскім Мэрыландзе здарыўся сапраўды кур'ёзны выпадак. Ангелец Томі Флітвуд ужо амаль змірыўся з тым, што ягоны мяч так і завіс на краі лункі. Але ў справу ўмяшалася муха. І вось гэтая без перабольшання малая памочніца прынесла спартоўцу казачныя прызавы, амаль $1 000 000 США. Відэа глядзіце ўжо цяпер, а таксама ў нашым фэйсбуку. Walk a bit slower, Tommy. Give it a minute. There it goes. Все-таки упал. 20 жніўня адзначаецца сусветны дзень ляноты.
Свята без статусу, але надзвычай папулярнае. Яно з'явілася ў 1984 годзе ў Калумбіі. Тады арганізатары фестывалю культуры і гандлю вырашылі прысвяціць фінальны дзень самаму прыемнаму занятку. Не рабіць нічога. Ідэю падхапілі мільёны людзей у розных краінах. Ну, бачиш, ёсць такія ідэі, якія задзіночваюць людзей па ўсім свеце, мільёнаў. Я думаю, у нас таксама з задаваленнем бы святкавалі. Дарэчы, у гэты дзень прынята забыцца аб працы, занатоўвай сабе, адкласці ўсе справы і папросту атрымліваць асалоду ад жыцця побач з блізкімі, ну альбо як я, ловячы рыбу. Як адзначаюць свята, мы давайце зірнем у відэа ўжо цяпер, а таксама яно ёсць у падсумаваць нашу апытанку. 74% нашых гледачоў, якія прагаласавалі, не падтрымліваюць ідэю мірных перамоваў у Менску. 20 падтрымліваюць, бо тут у нас таксама галасы ў студыі раздзеліліся, і гэта будзе, я думаю, тэма нашай праграмы, калі сапраўды у нас будзе нейкая яснасць, бо пакуль што пра перамову ў Менску гаворыць толькі прэс-сакратарка Александра Лукашэнкі. Добра, перавалілі мы ўвесь ужо час спадарства. На гэтым у нас усё. Дзякуем вам за ўвагу, за вашы каментары. Паставіць лайк, калі ласка. Падабайкі. Для вас працавалі мой шматслоўны калега Алеся Залеўскі і сціплы Валера Руселік. До новых сустрэчаў на Белсайце.